Ой-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, ведаете, гэтая талерка не дае мне настроиться на серьезный лад. Фух, ажно забылся, что хотел сказать. Ой. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання Топа. Ого. Ти чого гукаєш? І чому цукерки так далеко поставив? Наївся вже? Ой, Это я силу воли выпробовываю, а ты мне перешкоджаешь. значить, ти сидиш перед цукерками, глядиш на їх, але не їси? Вось такі я теперь волявый мишка. Топа, а чому ти сьогодні на вулицю не виходив? Надвор'е цудовне було. Ми так у дворі набігалися, насміялися. Ой-ой-ой-ой-ой. Я увесь час свою силу воли тренировал. Ти що, зовсім з дому не виходив? Топа, але так нельга. Треба дихати свіжим повітрям і рухатися. Янка, у меня эксперимент. Я вырашил проверить, кольки часу змогу глядеть на цукерки, али их не ести. Сённяшний день протримався. Топа, ти герой. Ха! Ёсць у цябе сила волі. Так што заўтра абавязкова выходзь гуляць. Мы з дзяўчынкамі і хлопчыкамі вырашылі праверыць, ці вярнуліся ў шпакоўні гаспадары птушкі. Вось и проверяйте. А я с дому не выйду. Топа, а у мяне ідэя. Давай мы з сябрамі да цябе прыйдзем і разам у пакойчыку пагуляем. О, гэта яшчэ навошта? Як, навошта? Каб ты не сумаваў. Не весела ж сядзець, ні ў што не гуляць, а толькі перад талеркай з цукеркамі медытаваць. Мне зусім не сумно. Так что дзяцей ад гульні ў двары можаш не адрываць. Топа, Ой, нешта я цябе не пазнаю. Ты заўсёды любіш кампанію, а сёння чамусьці сядзіш і маўчыш у адзіноце. не переживай, Яночка. У мяне ўсё ў поўным парадку. Вы там гуляйце, весяліцеся. А я пакуль тут пасяжу у цішыні. Топачка, а ты незнарок не захварэў? Раней ніколі не чула, каб ты і ад салодкага адмаўляўся, і ад гульняў. Янка, повторяю, со мной усё ў поўным парадку. А ты иди покуль, погуляй с сябрами, ці со своими цацками. Не, нікуды я не пайду. Ай. Бо дзядуля Дабрадзеў паабяцала дапамагчы. О, цудоўна! Вось бяжы, дапамагай! Нікуды мне бегчы не трэба. Дзядуля сам зараз сюды прыйдзе. Я думала, што мы разам яму дапаможам выбраць кніжкі для падарункаў дзецям. Ау! Значит, дядуля с хвилины на хвилину будет тут? Будзе. Разам дапаможам яму? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Яночка, ты мяне не бачила. Мяне тут увогуле не было. Топачка. Ай. Ой, Топачка, што з табой? Я не разумею. Я не разумею, як гэта цябе тут не было, калі ты якраз перада мной. Ай. А вось гэта дядулю ведаць не трэба. Усё. Мяне няма. Топачка, ты куды? Мяне няма. Я всё, не было мяне тут. Нічога не разумею. Мяне няма. А вы што-небудзь разумееце, сябры? Як гэта Топы не было, калі мы з ім толькі што размаўлялі? Не было Топы, табе падалося. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка Дабрадзей. Яночка, а чаму ты одна? Где Топа? Топа? Ага. А Топы не было
яго, таму я і адна. А, не было, кажаш? Дзіўна. Схаваўся, дык схаваўся, малы. Дзядулечка, а чаму вы лічыце, што Топа схаваўся? Таму што сёння наш мішка павінен быў наведаць зубнога доктара. І ці наведаў Топа урача? Уся справа ў тым, што ён не з'явіўся ў кабінет. Сказаў, што пайшоў, але доктар мне тэлефанаваў і хваляваўся, чаму Топа да яго не завітаў. І на вуліцы Мішка не гуляў з намі. Ды як тут можна гуляць, калі зубы баляць? Доктар Топу даўно папярэджваў, што ад цукерак зубы псуюцца. Цяпер мне ўсё зразумела. Што зразумела, Яначка? Чаму Топа і цукеркі не еў, і гуляць не хадзіў, і доктар не наведаў. Ён баіцца свае зубы доктору паказваць. І мне так здаецца. Але калі сапсаваныя зубы не лячыць, яны яшчэ больш разбаляцца. О, салют, Топа! Ты нашу размову чуў? Чуў. Ой, ну я сапраўды баюся да доктара ісці. Дзірка ў зубе з'явілася, ён баліць. А доктар мяне папярэдзіў, што такое ад цукерак можа здарыцца. І таму ты пабаяўся наведаць урача. Ой, доктар адразу зразумее, з-за чаго гэта сталася. Вядома, зразумее. Між іншым, ён цябе сёння чакаў, каб пачаць лячэнне хутчэй, пакуль зубныя монстры зусім твой зуб не з'елі. А замест паходу да доктара ты праводзіў медытацыю над цукеркамі. Прабачце, дзядуля, гэта Топа папрасіў не гаварыць, што я яго бачыла. А на самой справе бачыла. Ой, Топа. Адна хлусня заўсёды цягне за сабой другую, а тым часам зуб сам сябе не вылечыць. Ой, сорамна мне перад доктарам. Калі яшчэ пачакаеш, дык зусім без зубоў застанешся. З'ядуць яго монстрыкі. А пакуль яны твой зуб есці будуць, ты сам не зможаш нічым частавацца, таму што балюча будзе. Топа, твой зуб зможа вылечыць толькі доктар. І парады доктара трэба выконваць кожны дзень, а не перад візітам да яго. Ой, ну добра. Заўтра раніцай набяруся смеласці і пайду да доктара. А мы складзём табе кампанію. Табе і смялей, і весялей будзе. Так, а цукеркі пакуль што зусім ад мяне схавайце, калі ласка. Ось, правильно. Ну, а зараз давайце паглядзім цікавы мультфільм. Ой, давайте. Пакуль ішоў мультфільм, мы з Топам дапамаглі дзядулю выбраць кніжкі для падарунка дзецям. Дзякую, мае хорошыя, дзякую. Ну, а зараз час рыхтавацца да сну. Мы янтварыкі вельмі старанна чысцім зуб І бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Ой, дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Ой. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая в далекий. С белой зайки сел рясти, смолкли птушек голосы, и буслы гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай,
без плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.